драматычны незалежны кінафільм рэжысёра Дэбры гранік, які выйшаў на экраны ў 2010 годзе. Экранізацыя аднайменна рамана Дэнниеэлла Вудрала у галоўнай ролі Джененніфер лоренс. Рэжыссура, сцэнар, акторскае выкананне былі высокаацененыя кінакрытыкамі, у розных рэйтынгах ён набіраў болей за 90но пунктаў са 100. Фін з'ляецца трыумфатарам шэрагу аўтарытэтных кінафестываляў, атрымаў па дзве ўзнагароды на фестывалі Сандэнс на кінафорумах у Берліне і Сэтле меў семь намінацыяў на прэмію незалежны дух, таксама дзве номінацыі на прэмію гільдыю кіноактораў з ЗШ і чатыры намінацыі на прэмію Окар, у тым ліку за лепшы фільм году Дженнифер лоуренс. Намінавалася і на оскара, і на залаты глобус, як лепшае выканаўца жаночай ролі зімовая костка і увогуле пра незалежнае кіно злучаных штатаў мы будзем сегодня гаварыць з кінааналітыкам максімум з банковым Масім, вітаю вас у нашым інаклюбе і першае пытанне, якое я хацеў бы задач, звязаное натуральна з голудам. Калі мы говорим про амамериканска кіно, то мы заўсёды бы маем на ўвазе голливуд. гэта высокабюджетныя блокбастыы, высокааплатныя зоркі, самыя новыя тэхналогі. Специ эфекты і гэтак далей у той жа час э, існуе і незалежнае кіно і акурат фільма, якім будзем глядзець сёння адносіцца да шэрагу незалежных стужак ці маглі б вы пазнаёммецьця б коротко што увогуле маецца на увазе калі гаворыць незалежнае амамериканскае кіно я ў прыпе хаце бы пазначыць перадусім што калі кажуць незалежнае кіно з гэтага не ўнікае, што яно незалежна ад нейкі фінансавых чын нікаў эстэтычнасці ці кагосьці яшчэ незалежна амерыамериканскае кіно гэта предсім тое кіно, якое робіцца па за межамі такзаных менеэджераў то бок буйных кінокампаній і адпаведна гэта кіно, у якім няма шмат мільёндных гонарараў, у які ім у прынпе часцей зас ўсё няма вялікага бюджэту, у якім натуральна не будзе гіперсуперкампуэрнай графікі і нейкіх звыш э, спецэфектаў, інакш кажучы, гэта кіно з якога прыбраная ся касметыка, увесь дэкор, кіно я бы сказаў, міннімалістычнае, у якім акрамя сюжэту няшмат што застаецца ў пляне нейкай такой насычанасці э, экраннай э, прасторы, а часам і самаго сюжэту няма, а ёсць толькі гэты самы настрой. Такім чынам можна казаць што э, розніцца галливудскія фільмы ад незалежных паводле нават сюжэтаў фаболаў якія выбіраюць стваральнікі фільма я бы сказаў што у камерцыйны э, американскі продукт а голливуд гэта перадусімдукт камерцыйны ён мусіць падабацца а каб ён мусіў падабацца ён мусіць гуляцца з гледачом а каб гуляцца з гледачом трэба мець калекцыю атракцыёну і тут пачынаюць працаваць і зоркі на якіх прыйдуць і вось гэты бік бадабум гэтыя тотальны спецэфекты на якіх таксама прыйдуць і некія пазнавальныя легкія да засваення фстфудаўскія сюжэты на якія таксама прыйдуць без крыўды да ўласнай свядомасці інакш кажучы галливуд па лікуму Гэта зручна для гледача кіно, а что тычыцца фільму незалежнага, так формату фестывалю сандэнс, там ёсць к тро большая прастора для аўтарскай свабоды, бо няма вялікіх бюджэтаў і няма рызыкі буйных стратаў, няма шматмільённых зорак і няма залежнасці ад яе выбрыкаў от выбрыкаў, няма бы простых сюжэту і можна паспрабаваць папрацаваць погуляцца с нязручным с праблемным матэрыялам таму небюджетное як бы незалежжно амерыканское кіно гэта у пэўную сэнсе яшчэ і поле эксперыменту поле працы с нязручным с праблемным маттэыялом якую фактуру мы можем адчытаць зразумець у фільме зимовая костка мне падаецца что зімовая костка это якраз тыповы прыклад незалежнага кіно якое не імкнецца падабацца э, любым коштам То бок фактычна, калі паглядзець, што можа зачапіць гледача ў гэтай стужцы, атрымліваецца, што перадусім гэта экранная фактура, гэта гісторыя, гэта характары і то, як яны спалучаюцца. Я параўнову зімовую костку, можа нават не з кіно, а хутчэй з э, такім вельмі цікава адбудаваным тэатральным спектаклем, бо часам калі няма гэтага спецэфектнага некага антуражу застаецца галоўнае застаюцца канфлікты характараў застаецца як кажуць праўда стасункаў і э, нейкіх рухаў э, чалаввечых бы эмоцый і пачуццяў і гэта якраз тое што чапляе то бок перадусім гэта чалавейшая гісторыя гэта тое что застаецца ў кіно калі ад яго прыбраць усё заллішнее я казаў хішкок кіно гэта жыццё з якога прыбрано ўсё не патрэбнае дык вось, э, сандэнс характэрна, незалежнае кіно, гэта галливуд, з якога прыбрана ўсё залішняе, але ў гэтым фільме не прыбіраецца натура, не прыбіраецца прырода. Больш за тое мне здаецца, што яна фантастычна дапаўняе псіхалагічны стан, разлад у жыцці герояў аб абсолютноютна слушна, але ж гэта зноў хартэрная такая рыса незалежнага кіно, бо няма, як я аказаў, фінансаванне на буйныя спецэфекты, няма патрыбу камэрнай графікі графіцы незалежнае амерыканскае кіно, гэта ў пэўным сэнсе американскі кінарэалізм і тут якраз галоўныя як бы чыннікі гэта тое что нельга падрабіць гэта тое што нельга зрабіць у студыі і вось гэта якраз прырода сапраўды прыукрасная абсалютна вельмі антуражная вельмі такая я бы сказаў што нават гэта адзін з галоўных героя у стужкі гэта э, прыродах паўдночнай ерыцы так гэта ўскрайку паночнаамерыцкай амерыкі яна якраз працуе як самадастатковы аргумент на карысць стужкі бо яна не падробная яна сапраўдная і яна выкарыстана ў мастацкіх мэтах мне падаецца калі я глядзе ты фільм мяне вельмі ўразіла жорсткас это фільмажорсткае стаўленне да амерыканскай рэчаіснасці да той рэчаіснасці пра якую мы мало ведаем ці, скажам, не хочам ведаць, ці не падаецца вам, што не атрыманне оскараў, на які гэта карціна была наменаваная, ёсць як бы адказ голівуда завыс гэтуюст жорсткі паказ рэчаіснасці. я б нават магчыма назваў бы гэтая каплявухай амерыканскаму грамадстваню. я бы напэўна, не пагадзіўся, бо можна спрачацца накол таго, дзе якой ёсць сапраўдная мерка хтосьці лічыцьць поммылковай на мой погляд что сапраўдную мерыках гэта голливуд а я ўзгаду я бы свой час калі таксама давялося вамдарваць по Амерерыцы мы трапілі у канза сити и заселілі нас у гатэльчикк такі не першай якасці не ў цэнтры гораду вакол такой шэра асяроддзікі двух трохпавярховай будыночки не над выразныя ерыамериканскія жыхары і перакладчы сказал слухаць вось гэта і ёсць сапраўдная мерыка і вось у гэтай стужцы я якраз бачу тую самую не экранную не глямурную сапраўдную аўутэнтычную амерку, а што за жорсткасці слухайце. Амерыка гэта грамадства якое будавалася менавіта на жорсткасці першых піянераў. Амерыка будаванне мерыкі гэта была жорсткая справа, таму гэта якраз чыста амерыканскія акцэнты ну, в гэтым сэнсе напэўна, вам больш пашанцавала таму што я якраз бачыў амерыку глянцевую як вы кажуце ад манхэтта у нью йорку да санта монікі у лас анджелесе і нават на той жа поўначы, дзе здымаўся гэты фільм у портланддзе, дзе тая ж прырода але вельмі высокія стандарты жыцця, а вяртаючыся ўсё ж да гэтых самых оскараў, ці магчыма незалежнаму кіно ў Аамерыцы. кажам, крытычнаму, як і гэты фільм, атрымаць гэтыя самыя оскары. Ну, трэба разумець что ўсё залежыць э, от агульні скажем так экранные канъюнктуры и от агульныхстану американской культуры бо можно загадать э, золотые як на мяне часы американскага незалежнага менавіта кіно дзесьці на межах шестьдесят и семьдесятх калі менавіта незалежные стужки менавіта вазі, гэта незручное кіно оно было у утопах яно было цэнтравым яно вызначало некіе магістральные зрухи калектыўнай американскай свядомасці можногадать на гэта наприклад бяспечное гандроўника изруайда Клайт ці гэтых заданных э, лашастррэліваюць гэта далей.цей, гэта праблемныя кіно дачы той та, кіроўца таккі Скарцеза, гэты праблемныя стужкі яны вызначалі пэўныя тренды. Я былі жыццёвы істотнымі для грамадства. І, натуральна, на фэсстах, і у тым ліку і на спаборнасці узмаганні за оскар перамагалі менавіта гэтая рэчы. Зараз напэўна, іншыя часы і для Амерыкі, і для натуральных мер кіно і у нормальной сітуацыі камерцыйнага поспеху у нормальной сітуацыі агульнага бы так такого пэўна сэнсе такого э, зручнага скажем так спажывання грамадствам экраннага прадукта натуральнае кіно праблемна незручнае а зіна костка я лічу збольш гэты якраз не кіно нязручнае такое трагічнае часам безумоўна яно натуральна не мае шансаў бо оскары гэта заўсёды ўзнагарода якая адыходзііць не да лепшых найбольш прымальных у дадзенай актуальнай сітуацыі зімовая костка атрымалася аутотайл не ў тренде тады якая перспектыва таких фільмаў як зимовая костка яны заўсёды выконваюць вельмі істотную місію у агульнай сістэме кіноіндустрыі ну па першае шмат хто з рэжыссераў сактораў пачынаючы ў незалежным кіно атрымліваюць я... Я як бы трамплін па перспектыву для о, таго, каб трапіць у структуру камерцыйнага кіно, зусім з іншымі заробкамі, з іншымі публічным занансам і гэта далей. Дарэчы, вось акторка выканаўчаня галоўнай ролі ў гэтай стужцы, яна такую кар'еру зрабіла. Яна потым пачала здымацца ў людзях X і гэтак далей, карацей трапіла ў камерцыйнае кіно. З другога боку, з друг боку ёсць і зваротны крок, калі з камерцыйных як бы пляцовак людзі прыходзяць у незалежнае кіно навошта бо там ёсць свабода, бо там ёсць неашабленный матэрыял, бо там ёсць магчымасць пагуляцца з істотным. арта ўгадаць, напрыклад, сітуацыю, калі харей кейтл шматмільённымі гондарарамі актор прыйшоў у шалёных псов таранінна просто таму, што ему спадабаўся сценар дзяякую вялікі максім за размову, нагадаю, што сёння госцем інаклюбу быў беларускі кінааналітыкмаксім жбанкоў, а нашым тэлегледачам я прапаную паглядзець акурат. Найбольш яскравых узораў, гэтак звана незалежнае кіно у ЗШ апошніх гадоў, зімовая костка на вашых экранах.